Жадаю веселості, щастя і добра. Як там далі? Тьома, салют! Завжди усміхайся і лепше в світі заставайся. Тьома, салют кажу. Нестор, салют. Ну як справи? Віншування подрихтував? Подрихтував, а ти? І я подрихтував. Ой, добрий вечір, поважані глядачі. Особливо дівчинки, матулі і бабулі. Віншуємо вас со святом, з 8 соковика. Тьома, давай. Жадаєм веселості, щастя і добра. Завжди усміхайтеся і лепшими у світі заставайтеся. Ну як? Во, Тьома, молодчина. Сам придумав? Не, прочитав і запомнив. Ну, так само вельми добре. А у тебе що? Ну, не у мяне, а у нас. Мы с дядулем Добродеем зрабілі чароўную віншавальную кветку. Чаровную? Так. Ну ви ж не чаровники. Мы не, а куфр у дядулі Добрадзея чароўны. Любая рэч, якая у яго трапляе, можа набыць чароўную сілу. Вось мы туды кветку і паклалі. А выпрабавання пасля праводзілі? Ну што? Ну як, на што, Нестор? А можа гэта кветка не працуе? Усялякая новая рэч павінна спачатку выпрабавання прайсці. Думаеш? Упэўнены, давай адзін пялёстак адарвем і якое-небудзь жаданне загадаем. Але кветка без пялёстка не так прыгожа будзе выглядаць. Падумаеш, была сямі кветка, станеш ісці кветка. Затое мы упэўнімся, што яна сапраўды чароўная. Ну, добра, давай. Так, што загадаем? Можа, паспрабуем стаць нябачнымі? О, не, яна прыйдзе, нас не ўбачыць і расхвалюецца. Гэта так. Я придумал. Што? Табе, Нестор, спадабаецца. Так, ну. Падрыхтуйся да ператварэння. Ператварэнне у каго? Зараз убачыш у каго. Адрывай пялёстак, а я словы чароўныя казаць буду. Так, адрываю. Ну, у каго ператварацца будзем? Слухай, ты ляці, пялёстак, цераз захад на ўсход усю зямлю ты абляці, нас у дзяўчынак аберні. О! Урвалася! Што, Тёма, смешны? Які у цябе прыгожы бантик, Нестор. Ты ў люстэрка паглядзі. Гэта што такое, Тёма? Дакладваю, іспыты прайшлі выдатна, чароўная кветка ў поўным парадку працуе. Тёма, ты на што, у дзяўчынак ператварыў? Як бачыш, але не хвалюйся, Нестор, гэта толькі сёння мы дзяўчынкамі пабудзем і ўсё. Навошта? Падумай, сёння ж свята дзяўчынак. Ну так, і што? Усе іх віншуюць, усе падаруначкі ім дораць. Вось і мы падаруначкі атрымаем. А заўтра ізноў хлопчыкамі станем. А падарунчыкі ў нас застануцца. Здорова я прыдумаў. Нічога не здорова. Мне не падабаецца. Так, я хітрыць не буду і табе не дазволю. Усё, ператвараемся назад у хлопчыкаў. Ну, Нестор, ну толькі не сёння. Нічога слухаць не хачу. Во прыдумаў. Так, усё, я адрываю пялёстак, а ты кажаш чароўныя словы. Ну, парты ты. Давай, хутка Яна прыйдзе. А ты ляці, пялёстак, цераз захад на ўсход, усю зямлю ты абляці і звычайнае аблічча Тёму з Нестарам верні. Усё, задаволены? Ага. Такую гениальную ідэю не падтрымаў. Прывітанне ўсім! Прывітанне, Яночка. Прабачце, я спазнілася. Вам падабаецца мой новы бантик? У Нестара бантик быў не горшы. Што? Нічога, Яночка. Вельмі прыгожы бантик, і ты таксама прыгожая. Тёма. Дзякуй. Калі ласка, Яна. А яшчэ дазволь павіншаваць цябе ад усіх хлопчыкаў калыханкі са святам з 8 сакавіка. Тёма, пачынай. Жадаем весялосці, шчасця і добра. Заўсёды усміхайся і лепш у свеце заставайся. Ой, дзякуй. Так прыемна чуць такія пажаданні. А яшчэ ад нас з дядулем Добрадзеем святочны падарунак. Чароўная кветка. Пяцікветка. Ух ты, чароўная! Ну так, ты можаш загадаць любыя жаданні, і яны здзейсняцца. Ой, праверана. Здорава! Мне такога падарунка яшчэ ніколі не рабілі. Мы радыя, што табе падабаецца. Ой, думай над жаданнямі.
Так, пелёсткаў 5? 5. Значыць, і жаданняў можна 5 загадаць. Ну, вядома. Тады одно жаданне будзе ад мяне, одно ад Фечкі, одно ад Палінкі, застануцца яшчэ 2 пялёсткі. А давайте вы з Нестарам по одному жаданню загадаеце. А што, можна? Тёма, Не, Яна, дзякуй за прапанову. Але сёння свята дзяўчынак і чароўныя пялёсткі толькі для вас. А тады загадаем, каб усе дзяўчынкі ў свеце атрымалі цудоўныя падарункі. а яшчэ давайте загадаем, каб хлопчыкі стараліся рабіць святы дзяўчынкам, матулям, бабулям не толькі 8 сакавіка, а кожны дзень. Ой, як здорова мы ўсё прыдумалі, якія мы малайцы. Ну, а зараз мультфільм для ўсіх. І асабліва для дзяўчынак. Давайте глядзець. Эх, ну вось і ўсё на сёння. Яшчэ раз вас са святам, нашы даражэнькія, любыя дзяўчынкі, матулі і бабулі. А я скажу ад імя ўсіх хлопчыкаў. Мы вас вельмі любім. Гэта так. Ну а зараз усім неабходна рыхтавацца да адпачынку. Добрай ночы. Упэўнены, сёння будуць самыя прыгожыя і святочныя сны. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі